Вітаю, сябры! Сёння на маім канале «Казкі на канапе» новы жахлівік ад беларускай пісьменніцы Кацярыны Хадасевіч-Лісавой. Называецца ён «Ціхім вечарам». Тэма такая блізкая для мяне, хачу я вам сказаць, як для бібліятэкара. Ну, што там крывіць душой? Ведаем жа мы добра, што большая частка сучасных падлеткаў не вельмі хоча чытаць мастацкую літаратуру, а пры напісанні школьных сачыненняў прасцей простага паглядзець у інтэрнэце кароткі змест, ды яшчэ і штучны інтэлект падключыць, і ўсё, гатова. Але, як кажуць, непрачытаныя кнігі умеюць помсціць. І вось аб гэтым новы жахлівік пісьменніцы. Дзеянне адбываецца ў адной са школ. Напрыканцы 4-й чвэрці, калі ўжо лета хутка прыйдзе, сямікласнікі атрымалі заданне прачытаць новую аповесць сучаснага пісьменніка Міхася Пужалава, якая называлася «Ціхім вечарам». А адзін з герояў жахлівіка, хлопчык на імя Яўген, з рэпутацыяй выдатніка школьнага, вырашыў асабліва не напружвацца, а з дапамогай штучнага інтэлекта падрыхтаваў аж 3 тэксты па тэмах, прапанаваных настаўніцай сачыненняў, і адчуваў сябе упэўнена і спакойна. А патрэбна адзначыць, што з 3 гэтых тэкстаў 2 тэксты ён прадаў сваім аднакласнікам за грошы, блізнятам Артуру і Цімуру, якія не вельмі былі здольныя да вучобы, але ў іх заўсёды вадзіліся кішэнныя грошы. Таму час ад часу яны і звярталіся да Жэні. А Жэня збіраў грошы на моцную лазерную каску і выкарыстоўваў любую магчымасць, каб накапіць пэўную суму, якая патрэбная яму была для гэтай указкі. І тут у адначасе ўсё мяняецца. Калі на замену настаўніцы рускай літаратуры Таццяны Васільеўны, якая, на жаль, зламала нагу, у клас прыйшла маладая незнаёмая настаўніца Ксенія Андрэеўна. І калі на наступным уроку Жэня убачыў нездавальняючую адзнаку за сваё сачыненне, ён не паверыў сваім вачам. А настаўніца патлумачыла яму, што, відавочна, ён аповесць не чытаў, а штучны інтэлект выдаў абсалютную бязглуздзіцу. А тут яшчэ браты-блізняты прыціснулі Яўгена ў вугал і пачалі спаганяць грошы, таму што яны таксама атрымалі адзінкі за сваё сачыненне. Яўген ніяк не мог супакоіцца. Непрыемнасці не давалі яму ўвесь дзень спакою. А тут яшчэ Адар'я, яго аднакласніца, прапанавала ўсё ж пачытаць яму гэту аповесць Міхаіла Пужалава «Ціхім вечарам». А паколькі кнігі ў бібліятэцы ўжо не было, таму што іх разабралі іншыя дзеці, Жэня вырашыў напісаць пісьменніку у яго аккаунт. Ну, мы ж зараз усе сучасныя, умеем усе карыстацца сацыяльнымі сеткамі. І хутка ад пісьменніка, ён знайшоў пісьменніка яго аккаунт, і праз некаторы час пісьменнік адгукнуўся і нават запрасіў Яўгена ў госці. Таму што ён, аказваецца, жыў недалёка ад гэтага гарадка, ўсяго ў 7 кіламетрах ад горада. Жэня марыў пра гатовае сачыненне. Ну што там за праца для пісьменніка? Накрэмзаць пару старонак пра свой твор і яго герояў. Хіба яму цяжка, ведаеш усё да драбніц і нават больш. І Яўген меў хітры план паехаць да пісьменніка, выклікаць яго на размову і запісаць усё, што ён скажа. І няхай дзівіцца злыдня Андрэеўна, так ён празваў новую настаўніцу, якое сачыненне ёй здаць выдатнік Яўген. А каб наладзіць адносіны з пакрыўджанымі Артурам і Цімурам, Яўген вырашыў ім усё расказаць, набіць сабе цану, паказаўшы, якую ж выдатную ідэю ён прыдумаў, і нават запрасіць хлопцаў з сабой. Сітуацыя патроху вырашалася.
Наперадзе была цікавая паездка да пісьменніка, а тут яшчэ прыйшло паведамленне, што запаветная лазерная ўказка ўжо чакае свайго гаспадара ў пункце выдачы. З гэтага Яўген і пачаў. Забраў свой моцны лазер, потым зайшоў да блізнят і расказаў ім пра цудоўны план, скончыўшы новыя ідэі. А калі мы яшчэ да сачынення дададзім фоткі з пісьменнікам, то гэта злыдня Андрэўна будзе ў шоку. За такое выкананне задання можна адразу і за чвэрць, і за год ставіць нам адзнаку «выдатна». Калі хлопцы забраліся ехаць на хутар, ім па дарозе сустрэлася Дар'я, якая таксама выказала жаданне паехаць разам з імі на хутар, каб пабачыць жывога пісьменніка. Усё было на пачатку прыгожа і захапляльна. Падлеткі любаваліся прыгажосцю хутара, разглядалі дыхтоўную хату пісьменніка, але праз некаторы час да Жэні прыйшло паведамленне ад гэтага пісьменніка Міхайла Пужалава, што ён адлучыўся па тэрміновай справе і калі ёсць час, то можна пачакаць яго тут, у гэтай хаце, а калі няма, дык можна ўзяць кнігу на стале. І вось тут пачынаюцца самыя неверагодныя падзеі, містычна-дэтэктыўныя, усё як у кніжцы, якую так не хацеў чытаць Яўген і яго сябры. Пасля таго, як дзеці пачаставаліся гарбатай з пячэннем, з цукеркамі, Дар'я насцярожана сказала: «Ой, добра вам, вы кнігу не чыталі, дык нічога вам не страшна, а я паўсюль бачу знакі і рэчы, апісаныя ў аповесці. Лепей бы я з вамі не паехала». «Ты гэта пра што?» – удакладніў Цімур. Даша кіўнула на старое люстра. Люстра – это зеркало, што вісела на сцяне. Вось у такім самым люстры адлюстроўваліся здані, а потым вылазілі з яго. Артур кінуў позірк на крыху мутнае серабрыстае шкло і абыякава сказаў: «Люстра як люстра, самая звычайная. Якія здані могуць быць і адлюстроўвацца, да яшчэ і вылазіць з гэтага люстра». А Дар'я азірнулася па баках, быццам хацела пераканацца, што ніхто іх не падслухоўвае, і ледзь чутна прагаварыла: «Ды якіх там толькі зданяў не было, лезлі праз люстра, і ўсіх, каго сустракалі на сваім шляху, цягнулі ў іншы свет». Яўген адчуў, што яму, як пэўна астатнім, неяк стала няўтульна ў хаце, дзе і гаспадара няма. Ён вырашыў перапыніць Дашу. «Да перастань ты наганяць жаху, мы не баімся, а ты мне аж дрыжыш. Пісьменнікі ўсё выдумваюць, бо фантазію добрую маюць і хочуць зацікавіць чытачоў нечым асаблівым». Аўтар паглядзеў на звычайныя рэчы ва ўласным доме і надаў ім проста містычнасці. Вось і ўсё. Даша з кволай надзеяй задуменна працягнула: «Ой, не ведаю, апынуцца сярод загадкавых рэчаў. У доме пісьменніка здані вылазілі з такога ж люстра, а галоўны герой іх падхватнікам лавіў і назад у іншы свет выкідваў». Цімур са смехам пацікавіўся: «Звычайным падхватнікам цікавы спосаб». А Дар'я сур'ёзна ўдакладніла: «Звычайным, такім, як матылькоў ловіць. Той падхватнік заўсёды напагатове ляжаў у куфры». Усе сінхронна перавялі позіркі на вялікі куфар, які стаяў у куце. Жэня падняўся з зэдліка і, ідучы па агромністай драўлянай скрыні, упэўнена сказаў: «Вось я зараз адкрыю і дакажу, што няма там ніякага...» Пры гэтых словах ён адкінуў вечка і пасля паўзы дадаў: «падхватніка». Хлопец дастаў тую самую рэч, адсутнасць якой хацеў даказаць. Даша віскнула, блізняты перакінуліся ўсхваляванымі позіркамі, а Яўген зірнуў на падхватнік, кінуў яго назад у куфар і зачыніў. Потым чамусьці выцер руку, у якой трымаў прыладу. Імкнучыся надаць голасу абыякавасці, Цімур сказаў: «Ой, Даша сёння страху спаць не будзе. Давайце вернемся дадому. Чаго тут сядзець без гаспадара?» Усе падхапіліся са сваіх месцаў, маючы намер пакінуць хату, як раптам вельмі нечакана і гучна грымнуў гром. І маланка бліснула так блізка, быццам ударыла прама пад акно.
Хмары зацягнулі неба, у хаце стала змрочна. А вось загадкавая люстра, якое вісела акурат насупраць акна, насупраць неяк прасвятлела. Яўген зноў прыйшоў на зэдлікі, падсумаваў: давядзецца перачакаць навальніцу. Нельга выходзіць на вуліцу, калі так блізка дагрыміць. І жартаўліва дадаў: знаходзіцца ў такую непагадзь на адкрытай прасторы больш небяспечна, чым даследаваць таямнічасць у хаце пісьменніка. Да таго ж зданняў мы яшчэ не бачылі. Падлеткі вярнуліся на свае месцы. Зноў звынкнуў тэлефон Яўгена. На гэты раз ён глянуў на экран і агучыў: гаспадар цікавіцца, ці тут мы. Самі ён ужо кіруецца сюды, але вымушаны схавацца ад навальніцы. Артур падліў кубкі гарбаты і сказаў: «Що ж сустрэнемся з ім, значыць?» Цімур зрабіў глыток травянога напою і пацепнуў плячыма. «Ой, астыў зусім, нібы з лёдам, і ўвогуле чамусьці холадна тут стала». «Вецер халодны, навальніца шушчалася», – кінуў у бок акна Жэня. У руках Дашы кубак пачаў дробна стукаць па сподачку, і яна ледзь чутна прашаптала: «У аповесці расказваецца, што перад з'яўленнем зданняў заўсёды станавілася холадна». Усе кінулі позірк у люстра. У мутнаватым серабрыстым шкле адбівалася адчыненае акно з расхінутымі фіранкамі, а за ім цёмныя навальнічныя хмары. Артур імкнуўся падтрымаць дзяўчыну, таму ласкава сказаў: «Ой, баязліўка ты ўражлівая, у кнізе ўсё выдумкі, не існуе ніякіх зданняў». Зноў маланка яркім выбліскам раскрэсліла неба, грымоты скаланулі зямлю, манатонна зашапацеў дождж. Раптам праз яго шум данёсся дзіцячы голас: «Тата, татачка, дзе ты?» Даша напалохала віснула: «Ай, пачалося ўсё, як у кнізе!» Гэта голас дзіцяці, якое заблукала ў лесе і прапала, а зданне яго прыходзіць і гукае. А што было далей, мы пачытаем з вами у наступны раз. Дзякую вам за ўвагу. Заставайцеся на канале «Казкі на канапе».